Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-беларуску. Нарэшце скончылася зіма. І дзеля таго, каб поўнасцю закрыць яе гештальты, прыйшоў час даведацца, якія навіны і падзеі патрапілі ў лютаўскі, то бок апошні зімовы выпуск рубрыкі «Автоп месяца». Ну што, пагналі! У ноч на 24 лютага Golden State Warriors вывелі з гульнявога звароту 9-й нумар, пад якім клуб прадстаўляў знакаміты Андрэй Гудала. Будучы абраны пад 9-м нумарам на драфце 2004 году, Ігі правёў у лізе 19 сезонаў, 8 з якіх у Сан-Францыска. Менавіта ў колерах Warriors Андрэ зрабіўся 4-кратным чэмпіёнам NBA, а таксама заваёўваў узнагароду MVP фінала ў 2015. Ну і яшчэ зрабіўся удзельнікам аднаго з самых знакамітых момантаў у гісторыі фіналаў NBA. Адзін з лідараў Phoenix Suns, 28-гадовы Дэвін Букер, у ноч на 4 лютага зрабіўся рэкардсменам арызонскага клуба па набраных у ягонах форме ачках. У гэты дзень, дзе Бук пераўзышоў дасягнення чальца зала славы баскетболу Уолтера Дэвіса, які набраў за Phoenix 15 666 ачкоў. А ў ноч на 12 лютага другі лідар пакуль яшчэ Санс Кевін Дюрэнт вось гэтым штрафным кідком набраў сваё 30-тысячнае ачко ў рэгулярных чэмпіянатах. І тым самым зрабіўся усяго 8-м гульцом у гісторыі NBA, якому падкаралася такое дасягненне. У тым матчы супраць Мемфіса KD агулам набраў 34 ачкі, аднак Фініксу гэта, на жаль, не дапамагло перамагчы. Ды і ўвогуле, люты быў сапраўдным месяцам ветэранскіх рэкордаў. Так, у ноч на 21 лютага ветэран Сан-Антоніа Спёрс Крыс Пол абышоў дзейснага трэнера Далласа Джейсона Кіда, зрабіўшы свой 2685 перахоп, і падняўся на другое месца за ўсю гісторыю лігі па гэтым паказчыку. У гэтую ж ноч у гульні супраць Портленду Леброн Джеймс адзначыўся ў скрыжалях гісторыі NBA адразу двойчы. Па-першае, набраўшы 40 ачкоў, ён зрабіўся адзіным гульцом у гісторыі лігі, які пасля дасягнення 40-гадовага ўзросту набіраў 40 ачкоў больш, чым у адным матчы. А па-другое, ён падняўся на 3-е месца ў гісторыі лігі па колькасці праведзеных за кар'еру матчаў, прыняўшы ўдзел у 1542 сваёй гульні і абышоўшы па гэтым паказчыку легендарнага Вінса Картера. У самым канцы лютага было аб'яўленае пра тое, пра што і так вельмі моцна намякалі ажно з лета. Трохразовая чэмпіёнка NCAA, WNBA і чэмпіянатаў свету, рэкардсменка па колькасці заваяваных залатых алімпійскіх медалёў, іх у яе 6, дзейсная рэкардсменка WNBA па колькасці дакладных трохачковых кідкоў, а таксама уладальніца такой колькасці іншых камандных і індывідуальных узнагарод, што дзеля іх пералічэння не хапіла б і цэлага выпуску, атрымаўшая ад самога Кобі Брайанта мянушку «Белая мамба» Даяна Таурасі, ва ўзросце 42 гадоў завяршае сваю кар'еру. Дзякуй за гульню, Даяна. Гран-пры ж лютага, па версіі праекту пра баскетбол па-беларуску,
атрымлівае, вядома, найгучнейшы абмен за ўсю гісторыю NBA. Абмен Лукі Дончыча з Даллас Мэверікс у Лос-Анджелес Лейкерс узамен на Энтоні Дэвіса. Пра гэтую падзею, што літаральна ўзарвала лігу, перагаворана ўжо шмат. Але ж менавіта праз маштаб здарэння не адзначыць яго ў рубрыцы «Автоп месяца» я не меў ніякага права. Калі ж вы хочаце даведацца больш падрабязнасцей пра гэты блокбастер трейд, то ў праекта пра баскетбол па-беларуску не так даўно выходзіў выпуск на гэты конт. Запрашаю да прагляду. Вось такія падзеі ўнутры і вакол NBA за люты увайшлі ў апошні зімовы автоп месяца 2025 года. А якія лютаўскія баскетбольныя навіны найбольш уразілі вас? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекта, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!